Вітаю! Ви глядите штотыднёвы выпуск навін палка Каліновскага. Батальён «Літвін» працуе на ўсходзе ўкраіны. Выконваюць задачы мінамётныя і кулямётныя разлікі. Ваяры батальёна трымаюць назіральны пункт, які цалкам знаходзіцца пад іх кантролем. Таксама батальёнам было адбіта некалькі штурмаў ворага. На мінулым тыдні некалькі ваяроў атрымалі параненне. Зараз іх жыццю нічога не пагражае. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіта Крыўцова на мінулым тыдні займалася выведкай пазіцый ворага і карэктыроўкай мінамётнага разліку па выяўленых цэлях. У выніку было знішчана 5 бліндажэй ворага. Таксама былі нанесены ўдары па месцах скаплення жывой сілы акупанта. Батальён «Волат» на мінулым тыдні займаўся павышэннем кваліфікацыі ваяроў, праводзіў зладжванне асабовага складу. Зараз байцы актыўна рыхтуюцца да выканання новых баявых задач. Медрота палка займаецца распрацоўкай новых алгарытмаў па ратаванню параненых, мадэрнізацыяй дзеючых медэвакаў і дапрацоўваюць структуру сваёй працы. Медыкі палка робяць усё магчымае, каб іх праца была як мага больш эфектыўнай. Нагадаем, што ў палка ёсць рахункі, сродкі з якіх ідуць толькі на медыцынскія патрэбы. Калі вы жадаеце падтрымаць полк, то ўсю інфармацыю вы можаце знайсці на нашым сайце і ў апісанні да відэа. Страт на мінулым тыдні няма. Таксама на мінулым тыдні прадстаўнікі палка Каліновскага правялі зум-сустрэчу са Святланай Ціханаўскай пры пасярэдніцтве дэпутатаў Верхоўнай Рады Украіны. Полк данёс сваю пазіцыю аб тым, што Беларусь можна вызваліць толькі сілавым шляхам. Усе падрабязнасці ўжо апублікаваны ў незалежных беларускіх СМІ. Таксама усе навіны вы можаце знайсці ў сацыяльных сетках палка, спасылкі на якія вы можаце знайсці на нашым сайце. Полк Каліновскага прыняў удзел у дапамозе людзям з Херсонскай вобласці. Ваяры палка завезлі прадукты харчавання, медыкаменты і іншыя неабходныя рэчы жыхарам, якія пацярпелі ад падрыва акупантамі Кахоўскай ГЭС. Мы спачуваем кожнаму, хто страціў дом і пацярпеў ад злачынства Расіі. Це школа, в якій зараз склад і все остальне, де люди тут зараз сплять. Отак от. Прийшли визволителі, освободителі. Дякую за увагу. Жыве Беларусь! Слава Україні!